Геолог, магістр філасофіі ды матэматыкі, ганаровы доктар медыцыны. Сёння 216 гадоў з дня народзінаў Ігната Дамейкі, беларускага, польскага і чылійскага навукоўца. Сябра таварыства філаматаў і ўдзельнік паўстання 1830-31 гадоў, пасля якога ён мусіў эміграваць. У Чылі Дамейка стаў рэктарам універсітэту, аўтарам безлічы навуковых працаў і нацыянальным героем за навуковую дзейнасць і працу на карысць народу. Самы знакаміты беларускі патрыёт 19 стагоддзя, які, будучы рэктарам універсітэта Сантьяго, не забываў, што ён беларус. Ён пісаў і па-польску, і па-іспанску, і на іншы, па-французску. Трэба спадчыну Дамейкі проста выдаць, і гэта будзе, шмат тамоў. Это асабліва, дзе ён апісвае індзейцаў аруканаў, дзе ён апісвае тое ж Чылі. То есть для нашых гісторыкаў, географаў это унікальная спадчына. Імем Ігната Дамейкі названыя вулканічны ланцуг у Андах, некалькі раслінаў і выкапнёвых жывёлінаў, горад і універсітэт у Чылі, шэраг вуліцаў, мінерал і планета. А 2002 год у сувязі з 200-годдзем з дня ягонага нараджэння ЮНЕСКО назвала годам Ігната Дамейкі. Жывапіс празрысты, як шкло, і мазаічны, як калейдаскоп, паказаў магілёўскі мастак Яўген Шчатко. Ягоная выстава «Імгнення» адкрылася ў прыватнай галерэі Андруся Вараб'ёва. Мастак вельмі сціплы чалавек, але пры гэтым вельмі патрабавальны для сябе. Таму у яго не вельмі шмат выстаў. Гэта вось другая ў Магілёве, яго персанальная выстава, такая, найбольшая, яна вмяшчае 12 прац. Жывапіс Яўгена Шчатко пераклікаецца з творчасцю класікаў авангарду 20-го стагоддзя Густава Клімта, Жана Меценже. Мастак стварае мазаічныя вобразы навакольнага свету. Наверное, как структура нашего мира. С мелких деталей получаются крупные объекты. Может быть, я в обратную сторону, то есть от крупного к мелкому. Праца над адною такой карцінай можа цягнуцца бясконца. Таму трэба правільна падлавіць імгнення, калі шэдэўр скончаны. Это классическая филигранная техника, холст масла, тоненькими кисточками, мельчайшие детали, прорабатываются все треугольнички, все детали. Это очень-очень кропотливый труд. Назва выставы «Імгнення» адлюстраваная ў кожнай карціне. Вообще я начал наблюдать за птицами и смотреть на небо. Наверное, в последнее время вообще люди редко на небо смотрят. И вот, когда птица пролетит, остается какой-то след за ней. Он же, то есть мгновенно. Я пытался запечатлеть. Вот птичка прилетела. Вот след ее. Знайсці сябе ў мастацтве Яўгену Шчатко дапамагла вітражная тэхніка. Яўген браў удзел у афармленні шматлікіх кавярняў на пешаходнай вуліцы Ленінскай у Магілёве. Гэта магчымасць пазнаёміцца з творцамі, канкрэтна ў гэтым выпадку з чалавекам, які жыве ў нашым горадзе і працуе замкнёны ў сваёй майстэрні. Мы гэта вынеслі і паказалі. Таму няхай людзі прыходзяць і глядзяць. Паглядзець на працы Яўгена Шчатко можна ў галерэі Андруся Вараб'ёва да 30 жніўня. Ольга Васильева, Магілёў. Набыць вырабы рамеснікаў, пачаставацца стравамі беларускай кухні, паслухаць песні ды навучыцца танчыць. На аграсядзібе Поўсвіж адбыўся фэст «Жнівень». Назва імпрэзы, што ўжо 8-й раз ладзіцца пад Лепелем, не выпадковая. У нас жнівеньскія песні да цяперашняга часу гучаць старадаўнія. Вот жанчынкі, а мы што кожнага разу запрашаю, яны могуць прыехаць, могуць не. Таму жанчынкі пажылыя, кажуць, няма сёння здароўя, яны не прыязджаюць. А так, як рэч, у нас і запісаны жніўныя песні лепельскія. Мы штурхнуліся ад тых традыцый, которые у нас літаральна тут існавалі. І на цяперашні час яны існуюць. Штогод арганізатары запрашаюць на свята цікавых артыстаў. Сёлета фэст наведаў полацкі гурт «Варган», гралі музыкі з Лепельшчыны і мясцовы гурт «Рэхта», у якім на дудзе грае сам гаспадар аграсядзібы Васіль Шкіндзер. Заўсёды цікавыя гурты прыязджаюць з Лепеля, гледачы в асноўным з Лепеля, але прыязджаюць і з пансіяната «Ладэ» да нас, шмат адкуль.
прыязджаюць? Мне вельмі нравится, тут вельмі весело і много чаго інтарэсна. Арганізатары штогадовай імпрэзы хочуць папулярызаваць народную творчасць і прыкладное мастацтва, а пачалі ладзіць свята, наведаўшы падобны местачковы фэст. Мы на Браслаўшчыну неяк ездзілі, і яны на тэрыторыі свае музеі таксама збіралі сваіх рамеснікаў і маленькую такую канцэртную танцевальную программу. У нас такі турыстычны клуб, который мы гуртуемся, і як-то даволі зашмат людзей можем. Там мы собрались и поразмаўлялі, кажем, а чего это улепили, у нас такого нема, маленькая, местечкового фестиваля, и атрымалось. Сёлетні фэст у сядзібе Поўсвеж спалучылі з заканчэннем тыднёвага мастацкага пленэру, прысвечанага малой радзіме, які праходзіў таксама ў Поўсвежы. Працы яго ўдзельнікаў можна было пабачыць на імправізаванай выставе. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.